У кожного агенчик ёсць у сэрцы і в очах. Расцемруі туманы скрозь, што асвятляе шлях. У кожнага мястэчка ёсць, куды душа імкнецца, і што б у жыцці не адбылося, яно не прадаецца, не прадаецца. Хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Туды вяртаюся я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Туды вяртаюся я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Дзвюм берагам адной ракі ніколі не сустрэцца, але без іх залье лугі ракі не застанецца. Такі паміж братоў, калі маланка пранясецца, суцешыць іх хата бацькоў, яна не прадаецца, не прадаецца. Хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Туды вяртаюся я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца.